Колькі ў сярэднім пражыве беларус ці беларуска, якія нарадзіліся, скажем, летась. Нацыянальны статыстычны камітэт расказаў, якою з'яўляецца чаканая працягласць жыцця ў нашай краіне, ды падзяліўся іншымі лічбамі. Як выглядае дэмаграфічная сітуацыя ў Беларусі сёння, таксама як яна змянілася за апошні час і што, калі параўнаць з суседзьмі? Усе адказы ў матэрыяле Алеся Яшчанкі. Амаль 75 гадоў. Столькі, паводле звестак Белстату, адмерана беларусам, якія з'явіліся на свет у 2024-м. Чаканая працягласць жыцця, паводле Сусветнай арганізацыі здароўя, адзін з асноўных індыкатараў якасці медыцыны. Але далёка не толькі яна ўплывае на тое, якім будзе жыццё – доўгім ці кароткім. І гэта залежыць больш не ад медыцыны, а ад клімату, доступу да піццёвай вады, ад экалогіі і ад лада жыцця. Таму тут не толькі што добрая медыцына. Калі чалавек ужывае наркотыкі, п'е, мае шэраг хвароб, звязаных з ладам жыцця, медыцыне будзе цяжка выратаваць. Паводле звестак Белстату, калі чаканая працягласць жыцця для жыхарак Менску амаль 82 гады, то для мужчынаў з сельскай мясцовасці Магілёўскай вобласці менш за 65. То бок розніца больш за 17 гадоў. Агулам у гараджанаў чаканая працягласць жыцця вышэйшая, чымся ў вяскоўцаў. Розніца 4 гады, амаль 76 гадоў супраць амаль 72. Станіслаў Салавей тлумачыць гэта ў тым ліку нізкай якасцю медыцыны ў сельскай мясцовасці. Зрэшты, прыкладаў праблемаў датычных медычнай инфраструктуры і кадраў на вёсцы у тых жа сацыяльных сетках нямала. Я буду работать в деревне, где я буду один врач, я неопытная. По суті. Чаканая працягласць жыцця ў Польшчы амаль 79 гадоў. То бок у параўнанні з Беларуссю гэта амаль на 4 гады больш. Адкуль узялася такая значная розніца з суседзямі? Прыкладна з Польшай тая ж самая сітуацыя. У 90-х стартавалі прыклады з тых ж самых пазіцый, і вось вам паказнік. Гэтыя 4 гады гэта ўплыв сістэм менавіта дзяржавы, бо яна адказвае за сістэму аховы здароўя, яна адказвае за прафілактыку здаровага лада жыцця. Сур'ёзныя дэмаграфічныя праблемы відаць і з іншых статыстычных паказнікаў. Если у нас в 2019 году рождаемость средняя была, средняя белорусская, рожала примерно 1,4 ребенка за свою жизнь. Сейчас, когда опубликовали новые данные, собственно, совсем недавно, оказалось, что у нас рождаемость уже ближе к 1 ребенку на женщину. 1 мільён 100 тысяч чалавек. Настолькі скарацілася насельніцтва Беларусі за апошнія 30 гадоў. Калі Лукашенко толькі пачынаў кіраваць, нас было больш за 10 мільёнаў. Паводле вынікаў апошняга перапісу падаецца такі лік. 9 мільёнаў 109 тысяч 280. Алесь Яшчанка, Белсат. 12-гадовая дзяўчынка пасля аварыі на Гарадзеншчыне, што адбылася напярэдадні, у цяжкім стане застаецца ў рэанімацыі Дзятлаўскага раённага шпіталю. Медыкі надаюць дапамогу яшчэ 4 пацярпелым, з якіх 2 непаўнагадовыя. Пра гэта паведамілі ў Міністэрстве аховы здароўя. Падрабязнасці аварыі, у якой да таго ж загінулі яшчэ 3 дарослых, агучыла Міністэрства ўнутраных справаў. Дорожно-транспортное происшествие произошло неподалеку от деревни Козловщина, Дятловского района, около 18 часов 20 минут. В результате инцидента погибли 47-летний водитель Рено и 48-летний водитель Мерседес. 47-летняя пассажирка автомобиля Рено также погибла. Паводле папярэдняй інфармацыі, прычынай аварыі сталі складаныя ўмовы надвор'я. Кіроўца аўтамабіля «Мерседес» не даў рады кіраванню, выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з Рено. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу за парушэнне правілаў дарожнага руху, што выклікала праз неасцярожнасць смерць 2 альбо болей асобаў. Званочкі, якія нібыта могуць адпалохваць дроны. Гучыць несур'ёзна. А вось настаўнікі ў акупаваным Крыме далучыліся да майстравання гэткіх супрацьдронавых званочкаў. Хаця і не з уласнай ініцыятывы. Працаўнікі адукацыйных установаў сталіся дзейнымі асобамі арт-праекту з сатырыстычным падтэкстам беларускага мастака-акцыяніста Улада Бохана. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле.
Супрацьдронныя званочкі майструюць настаўнікі ў акупаваным Крыме. Прыстасаванне называецца «Акоп-25». Яны вераць, што гук гэтых званочкаў можа адпужваць беспілотнікі. Так, ко внутренней стенке мы прикрепили ножку нашего колокольчика. Проверяем. Все держится. Колокольчик звенит, звуку ничто не препятствует. Значит, наш Акоп-25 был успешно создан. Заданне зрабіць патрыятычную супрацьдронную прыладу настаўнікам з Крыму даслаў вядомы беларускі мастак-акцыяніст Уладзіслаў Бохан. Пад выглядам мясцовага чыноўніка ён разаслаў інструкцыі. Некалькі школаў адгукнуліся і даслалі фота і відэа справаздачы. Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня мы с вами проведем мастер-класс по изготовлению прибора Акоп-25. Мастак распавёў, што яго натхніла заява расійскага святара, прыхільніка вайны. Завершится богослужение у нас и везде в России особым колокольным звоном, который глушит все беспилотники. Ідэя настолькі захапіла Уладзіслава Бохана, што ён задзейнічаў нейрасетку і прыдумаў Акоп-25. Генерирует для них инструкцию по изготовлению Акоп-25. Я составлю положение, где буду ссылаться на слова протоиерея Артемия. Акцию мы назовем «Звон Отечества». Гэта ўжо не першая акцыя Бохана. Ён называе сябе сцэнарыстам абсурду. Мінулым летам ён прымусіў настаўнікаў з Варонежскай вобласці Расіі вырабіць шапачкі з фольгі пад назваю «Шлем айчыны», нібыта для абароны расейцаў ад НАТО. От имени чиновников я рассылаю по школам указания проведения мероприятий, доводя пропагандистские нарративы до абсурда по каждому из критериев фашизма. Тады Уладзіслаў назваўся прадстаўніком кіроўнай партыі «Адзіная Расія». Дзеля праўдападобнасці ён нават выкарыстаў стары бланк з лагатыпам партыі. У 2023 годзе на ягонае указанне настаўнікі з Калужскай вобласці запісалі віншаванне для Владимира Путина с партрэтам маладога Сцяпана Бандеры. Сердечно поздравляют вас с днем рождения. За справедливость, за веселый нрав. За все наш президент вас уважаем. Сам Уладзіслаў Бохан 6 гадоў працаваў у школе ў Менску і лічыць, што расійскія настаўнікі не адныя такія. Мастак мяркуе, што падобная сітуацыя цалкам магчымая і ў іншых постсавецкіх краінах, дзе сістэма адукацыі, цытата, пабудаваная на аўтарытарным прынцыпе падпарадкавання. Ірына Юр'ева, Александра Адамчук, Белсат. Роўна 5 гадоў таму в адным з двароў Берасця адбылася трагедыя. Перапрануты ў цывільнае вайсковец 5-й брыгады спецпрызначэння капітан Роман Гаўрылаў ва ўпор расстраляў 44-гадовага шматдзетнага бацьку Геннадзя Шутава, стрэліўшы ўдзельніку паслявыбарчых пратэстаў у патыліцу з пісталета Макарова. Тады мужчыну тэрмінова даставілі ў менскі вайсковы шпіталь, дзе ён ужо 19 жніўня памёр. У той дзень Шутаў разам са сваім сябрам Александрам Кардзюковым былі на вуліцы Маскоўскай, дзе збіраліся людзі, якія пратэставалі супраць сфальшаваных вынікаў выбараў прэзідэнта. Паводле версіі следства, Шутаў і Кардзюкоў нібыта напалі на міліцыянтаў з арматурай, пра што была ўжытая агнястрэльная зброя. Аднак запіс з камераў відэаназірання гэта абвяргае. Стрэл прыйшоўся ў патыліцу, калі Геннадзь павярнуўся спінаю да сілавіка. 25 лютага 2021 года суд пасмяротна прызнаў Шутава вінаватым у супраціве з ужываннем гвалту, а ягоны сябра, адзіны сведка забойства, атрымаў 10 гадоў калоніі. Гарадзенскую вобласць напярэдадні накрыў магутны навальнічны фронт з парывамі ветру да 23 метраў на секунду. Моцны вецер зрываў дахі дамоў, валіў дрэвы, ствараючы небяспечныя сітуацыі на дарогах і ў населеных пунктах. Не абышла стыхія і Меншчыну. У выніку пашкоджанай 25 жылых дамоў, знішчанай каля 100 гектараў лесу. Для ліквідацыі наступстваў задзеялі ратавальнікаў МНС і курсантаў універсітэту грамадзянскай абароны. Без каментара.